Здоров, Клипа! А Йоєчка! Еді! Стела! Кльовіч! К'ю-клипа 5. Загадковое турне Кльовича. Та-дам! О! Здоров, Клипа! Спадзяюся, я не спазніўся? Што мы тут робім? Клёвіч сказаў усім сабрацца каля яго хаціны. І не сказаў навошта? Гэта загадка. Не ўпэўнены, што люблю загадкі. Добрый день, пассажиры! Калі ласка, падрыхтуйце билеты. Якія білеты? А вох-ці-вох-вох. Вось табе, і табе, і табе, і табе, і табе. Ваши билеты? Ну вось, цяпер можна ехаць. Ехаць куды? Вітаю ў загадкавым турне Клёвіча. Уга, Клёвіч, што ты зрабіў са сваім караблём? Павялічыў, каб усе змясціліся і каб разам паехаць у нечаканае падарожжа. Дзякуй! Гучыць цудоўна, праўда, Рэю? А цяпер усе на борт. Давайте, народ, ну. Куды ты нас вязеш, Клёвіч? Гэта таямніца. У нас жа загадкавае турне. Народ, выходим. Перад вами пустэльня Окі-Докі. Самае спякотнае месца планеты і найлепшая пясочніца ў свеце. Выдатна! Вой, а дзе вядзёркі з рыдлёўкамі? Вой, прабач. Іх я забыў. Мо паспрабуеш рукамі? Добра. Замак не самы лепшы на свеце. Проста горка пяску. З уваткнутай галінкай. Давай лепш выкапаем яму. О, так! А табе як, Стэла? Занадта горача. І пясок усё забіваецца ў абутак. Ты не любіш пясок? Матухны. Можа, паедзем яшчэ некуды? Ну, добра. Усе па месцах. Оу! Ну, добра.
Тепер ви бачите кам'янистий каньйон. О, неймовірно! Які тут напластовані! О, яка там горна порода! Усё, што я бачу, гэта камяні. Тобі яны не падабаюцца? Ну, падабаюцца. Але мо ёсць яшчэ нешта. Сумняваюся. Таму яны называюцца камяністы каньён. Можа, паляцім некуды яшчэ. Туды, дзе не так шмат камянёў. Мы прибыли на вялікі кратар Рокі-Докі. Самы вялікі цудоўны і прыгожы кратар на планеце. Прыгожы? О, так! Бо гэта адзінае месца, дзе растуць стракатыя званочкі. Вось гэта ўжо нешта. І дзе яны растуць? Матухны мае! Прыгажэнныя, Клёвіч! О, не! У Рэя алергія на стракатыя званочкі. Што здарылася? Ды нічога. Я просто... Што? Вельмі хачу есці. Мо ёсць што перакусіць? Братка. Оу, Не, Прабач, Эдді. О, Ну-ну, Рэю, мы ўжо хутка паедзем. і мне тут ужо неяк не падабаецца. Ну, добра. Усе па месцах. Ох. А цяпер куды, Клёвіч? Эх, я не ведаю. Не думаў, што маё турнэ выйдзе такім кепскім. Яно не кепскае. Я дужа хачу есці. Божухна, колькі ж пяску ў маім боце. Мы прыехалі ўжо. Відаць, лепш ляцець дамоў. Ой, ядрыт метэарыт. Увага! Гаворыць капітан карабля. Калі ласка, захоўвайце спакой, у нас незапланаваны прыпынак. Ох! выходим по одним, без паники. 1, 2, 3, 4. 5. Мы захраслі! А дадому вельмі далёка. Клёвіч, рамонт доўга рабіць? Не ведаю, Аёечка. Не хачу заставацца тут на ноч. Тут можа пахаладаць. А я хачу есці. А Рэй хоча дадому. Прабачце. Я проста хацеў зрабіць нешта цікавае для ўсіх. Нічога, Клёвіч. Гэта была добрая ідэя. Трэба паправіць рухавік, пакуль не сцямнела. Так, што тут у нас? Адрамантаваў! Ха-ха-ха! Працуе! Глядзіце, народ! Што там у вас? Што смешнага? Назад? Як файна! Гляньце на Рэя. Цудоўна! Ты файна атрымаўся, Клыпа. Ведаеш, Клёвіч,
А дзень выйшаў нядрэнным. Нават класным. Мы цудоўна прабавілі час. Так, нядрэнна, сапраўды. Праўда? Вам спадабалася? Дзякуй, Клёвіч. Гэта было найлепшае загадкавае турнэ. Малайчына, Клёвіч. Ну, рухавік працуе, таму можна ляцець дамоў. Або можна застацца тут і паглядзець разам прыгожы заход. Так! Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Павлу і Кацярыне Хівукам, Лявону Спірыдонаву, Валерыю Мяцельскаму, Сяргею Еніну, Мацею Маланцы і Аліне Ваяйковым, сям'і Сакольчык, сям'і Анфімавых, Сяргею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі М, Яўгену Вашчыльку і ўсім фундатарам за падтрымку. Подпишись на канал.